Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, мы ў жывым эфіры, гэта наша пастаянная праграма «Такога вы не чулі». Я не Марыя Калеснікава, якая яе звычайна вядзе, я Павел Свярдлоў, і ў нас у гасцях рэпер Ангст. Прывітанне. Прывітанне. Таксама... Марыя. Ах ты, вот так вот, да? Таксама я скажу тады, што рэпер Ангст вядомы як Віталь у іншым нейкім сваім паэтычным жыцці, але вось ёсць і такі бок яго асобы. Неўзабаве выйдзе новы сінгл, я так разумею, да? Ну, літаральна праз некалькі хвілін, я думаю, новы сінгл праз паўхвіліны прэзентацыя, ну, а сінгл-то адна песня зараз цяпер, да? Так. Сумныя часы альбом такія. гэта 9 песен цяпер. Альбом 2, а сінгл адна. Не, ну я ўсё ж нарадзіўся ў тыя часы, калі былі бісайды ў сінглаў там і так далее. Ну, але ладно. Сінгл, які мае назву Night Show, я думаю, што каб не цягнуць кота за хвост, хаця фіг яго ведае з гэтым рэпам. Да, мы зараз проста пачнем з праслухоўвання, калі ласка, Ангст, Night Show. І бар Night Show, не пішов ти, я пайшов, і яшчэ на пасажок можна адпачыць душой. Тут такая прыгажосць, мне пішов ты, я пайшов, што ты сам у шоку, што ты. Я бар Night Show, мне пішов ты, я пайшов, і яшчэ на пасажок можна адпачыць душой. Тут такая прыгажосць, мне пішов ты, я пайшов, і яшчэ на пасажок, і яшчэ на пасажок. Зноў бар Night Show, мне пішов ты, я пайшов, і яшчэ на пасажок, мне бы адпачыць душой. Тут такая прыгажосць, што ты зоркі ў шоку, і яшчэ на пасажок, і яшчэ што ты. Што я раблю ў гэтым бары, дзе мары ператвараюцца ў пару, дзе ажываюць хімеры, каб нагадаць, што ўсё марна. Тут пра саломінку, як камары, цягнуць крывавую мэры, тыя, хто зранку пойдзе на пары. Што я раблю ў гэтым бары? Я вучуся прымаць наступствы, разумець, што былое не знікне, але верагодна аднойчы адпусціць і болей не будзе балючы. Прыкра памяць падступна ўсаджвае іклы ў самалядашчы сардэчны мускул. Сціскае, трываеш звыкла, гэта вельмі па-беларуску. Сэрца больш не прымае людзей, але ведаеш, час ідзе. Не заўважаю хаду падзей, але часам пытаю, ты дзе? Мы не тое, каб не маладзеем, мы шукаем, як перагнаць надзеі юнацтва. Я і адбег нармальна, ды азірнуўся спытаць, ты дзе? Навошта кранаю свае нарывы? Ты знікла ў дыме, да цябе куды мне? Не тое, каб ты мне дарыла крылы, просто тады мы не дагаварылі, а тут нядаўна мяне накрыла гэтымі ўсімі старымі, гэтымі ўсімі тваімі, маімі, гэтымі ўсімі. Я чомаўся недзе на пустцы, я баяўся, яно не адпусціць, так і сталася ўрэшце вусці ж. Гэта вельмі па-беларуску, ні цябе, ні мяне, ні нас. Тут так наступствы ідуць у наступ, мы раскрыліся, скінулі маскі, але размаўляць няма з кім. Бар Night Show, мне пішов ты, я пайшов, і яшчэ на пасажок можна адпачыць душой. Тут такая прыгажосць, мне пішов ты, я пайшов, і яшчэ на пасажок, і яшчэ на пасажок. Зноў бар Night Show, мне пішов ты, я пайшов, і яшчэ на пасажок, мне бы адпачыць душой. Тут такая прыгажосць, што ты зоркі ў шоку, і яшчэ на пасажок, і ты што ты. Я прывітанне ўсім ва В'етнам, в офіс, всім пацанам, Беларусь, Земан, Контра. Чакайце новыя рэлізы, всім прывітанне. З вами быў Ангст на Еўрарадыё. Дзякуй. Але мы не адключаемся. Я так разумею, што трек скончыўся зараз, да? Да.
тут з рэпам складана тым, хто яго не слухае, канешне. Вось гэтыя ўсе словы, які ніхто не слухае. Ну, неправда. Ну, можа, беларускі, я не ведаю. Але... Бо яго няма. Як мне здаецца, што мы зараз як Пушкін, якога трэба скінуць з карабля сучаснасці, да, тых, хто не слухае рэп. Вось гэтае слово, які ты ў канцы сказаў, беларусы, Земан, што там яшчэ было. Гэта тыя, хто з табой у калабарацыі, так? Так. Ёсць такі гурт. Спадзяюся, пасля сённяшняга трэка мяне з яго не пагоняць. Мы там робім трошкі іншае, крыху... Ангст — это гурт. Ангст — гэта сольны мой праект. Так. Гэта мае эксперыменты, пошукі у слове, у гуку, у рэпе, калі гэта так можна назваць, ну, у меладэкламацыях, скажем так. А гэты гурт больше называецца Беларуц. Так. Як ты дзеліш паміж гэтымі двума гуртамі сваю творчасць? Беларуц у нас збольшага, як бы гэта сказаць, вызначаны гук, вызначаная канцэпцыя, а мы там даследуем карані з дапамогай сучаснай методыкі напісання і выканання тэксту пад назвай хіп-хоп, рэп. Вось. А ангст — гэта, скажем, штосьці, што ўтварылася на скепках маёх літаратурных пошукаў, калі я вырашыў адпачыць ад перакладаў, скажем, выступаў і ад сябе як персоны, якая выступае пад сапраўдным імем. Ну, ўсё ж таки па гэтым тэксце адчуваецца, што ў цябе вялікі паэтычны бэкграунд, таму што рыфмы дакладныя, ну, больш-менш, да, не такія, як звычайна. Дакладнасцю рыфмаў вызначаецца вялікі паэтычны бэкграунд. Слухай, безумоўна, таму што тыя, хто не маюць паэтычныя бэкграунды, яны пра рыфмы ўвогуле не дбаюць, вось, а тут і сэнсы рыфмы ўсё адно да аднаго. Гэтая песня, ці можна назваць, это трек, да? Гэта трек, так. Гэта трек, ён нейкім чынам натхнёны тваім уласным досведам. Як і ўся літаратурная творчасць у кожных, гэта і ўласны досвед, гэта нейкі такі мікс з чагосьці прыдуманага, з чагосьці, што падказвала наступная рыфма, якая падскоквала. Ці гэта ўсё ж такі мары нейкія, пра нейкае жыццё іншае такое, бар, ноч, тусоўка? Што тут марыць, гэта ёсць. Проста, можа, беларускія рэперы, яны не такія багатыя, каб у залатых ланцугах рассекаць пазы. Чаму ж не? Окей. А ў Магілёве ёсць, дарэчы, свая зыбіцкая? У Магілёве ёсць свая... Я просто ведаю, што ты з Магілёва. Так, натуральна. У Магілёве ёсць свая зыбіцкая, яна называецца Ленінская ці Вялікая Садовая, і там усе асноўныя бары сканцэнтраваныя, у іх адбываюцца ў асноўным усе найт-шоу. І адбываецца прыкладна тое самае. Я думаю, што прыблізна так. Ці цяжка быць рэперам пасля таго, як ты доўгі час быў паэтам? Ну, я так разумею, што сам ты робіш падложкі музычныя, да? Гэта, відаць, не? Не. Прывітанне, дарэчы, майму бітмейкеру ва Ўкраіну, в Києву, Діма Кургузаў, Кургуз Мюзік, все замаўляйце ў яго біты. Музыку робіць ён, мы з ім вельмі даўна супрацоўнічаем. І адказваючы на першую частку пытання, рэперам быць лёгка. Я адпачываю проста ўсёй душой ад досыць некамфортнай, таксічнай абстаноўкі ў літаратуры на сёння з усімі гэтымі скандаламі. А ў рэпе пакуль што не такая абстаноўка. А беларускага рэпу няма. Фактычна ёсць, ну, там... Прывітанне Макс Корж. 4 з паловай рэперы, там... Прывітанне Вінсант. Вожыку прывітанне. Вожык, як ён сцвярджае, кароль беларускага рэпа. Ну, вот, бачыце, кароль ёсць, а каралеўства няма. Што это за такое? І каралевы няма. То бок, рэперам быць прасцей проста таму, што кантэкст не такі таксічны. Дарэчы, таксічны — это слово 2018 года. Я таму яго ўжыў, я думаў, мы пагаворым пра гэта. Ну, вось і пагаварылі, ў прынцыпе. Дзякуй. Гэта пэўны сыход у пячору, спроба зірнуць на сябе іначай, па-новаму, спроба зірнуць на беларускі кантэкст. Ну, а што да тэкстаў? Вось тэксты для песень, для вось гэтай рэп-чытанкі, да? Іх прасцей пісаць, чым вершы? Ты больш працуеш тут над... Нашмат прасцей. Ёсць меркаванне, што вершы пісаць лёгка, складана, рыфмаваць складана.
Я хацеў бы сваім прыходам у рэп ўсё-таки вось разбурыць гэты адвечны міт, што рыфмаванне гэта нейкі звышскладаны працэс. Звышскладаны працэс гэта стварэнне літаратурнага мастацтва, паэзіі. А рыфмы, частыя рыфмы, двайныя рыфмы, трайныя рыфмы гэта не складана. Гэта можа рабіць кожны, толькі трэба ведаць мову. І, уласна кажучы, натуральна, ты заўжды ведаеш, калі ты малюеш пейзаж, калі малюеш ікону, калі малюеш партрэт мамы. Натуральна, ты заўжды ведаеш, калі ты пішаш верш, калі ты пішаш рэп-тэкст, калі ты пішаш эсэй. Пра што мусіць быць беларускі рэп? Вось ад карней, зноў жа, гэта музыка цемнаскурых афраамерыканцаў, я так разумею, якія спявалі пра сваё цяжкае жыццё, пра шлях да там, не ведаю, свабоды, багацця ці проста чалавецкага жыцця. А тут мы ў Беларусі ўсе белыя навокал, і бульба хапае ўсім. Ведаеце, быў такі Тупак Шакур, у яго было там у адным з трэкаў такі радок «Red to see a black president» у 95-м годзе ў трэку «Changes». Ён прачытаў, што мы не гатовыя самі пабачыць прэзідэнта свайго колеру скуры, але яны дамагліся. Уласна кажучы, і беларусам ёсць чаго дамагацца. То бок ты маеш на ўвазе, што ёсць палітычная тэматыка. Пра тое, што рэп гэта музыка пратэсту, гэта штамп журналісткі. Дзякуй вам і вашым калегам і папярэднікам. Шчыра, першая мая размова пра рэп у эфіры Еўрарадыё, але ладно. Ну, не канкрэтна тады вам, Павел. Окей. Вось, рэп мусіць быць пра надзённае, пра блізкае, не абавязкова пра палітыку, не абавязкова пра мову. Калі шчыра, надакучылі штампы. Калі рэп яшчэ і не пра няшчаснае каханне, як у мяне сёння, так гэта наогул цудоўна. Калі ён гучыць стыльна, і ён прысвечаны яго наваколлю і навакольнаму жыццю самым банальным рэчам. Пра тое, нават смяяліся раней пра тое, што рэперы рыфмуюць пра тое, як схадзілі ў краму, калі залятае і добра слухаецца пра тое, як рэпер схадзіў у супермаркет, прабачце, вось такі рэпер, і скраў там маркер, і ад нялёгкага жыцця, умоўна кажучы. Ну, каб напісаць графіці на стенкі. Ну, напрыклад, да. І гэта разумеюць, у гэтым адчуваецца час, кантэкст, краіна, то неважна пра што. То бок сэнс у тым, каб пераасэнсоўваць жыццё. Натуральна, мне здаецца, што гэта задача любой творчасці. Гэта крута. Жыццё і рэчаіснасць. Я ўсё чакаю, калі ж хто-небудзь пачне пераасэнсоўваць вось тое, што адбываецца навокал нас, таму што мне здаецца, што якраз таки не хапае асэнсаванага погляду на тое, што адбываецца вакол нас. Мы просто жывем неяк, да, а што адбываецца, не разумеем. Ну, хоць рэперы. Можа быць, есть спадзеў. Так, Віталь, Ангст. Што б яшчэ ў цябе спытаць важнага? Творчыя планы. Творчыя планы. У планах, карацей, выпусціць другі альбом гурта «Беларуц». Мы зможам, дарэчы, калі все атрымаецца, і прэзентаваць штосьці ўжо. Прыйсці грамадой. Так, прыйсці ў траіх, калі можа ўсё будзе добра. Можа быць, і дапісаць калі-небудзь свой сольны альбом і не выдаліць яго як першы раз. 9 песен, можна сказаць, што ў альбоме 9. Зараз ёсць адна, я так разумею, да? Не, ёсць нашмат болей. У мяне матэрыялу прыблізна на 1,5 гадзіны. Адзінае, што праз сваю самакрытыку мне вельмі шкада слухача магчымага, і таму я пакуль не выпускаю. Ну, в прынцыпе, самакрытыка гэта добра. Рэпер Ангст перашкаджае паэту Рыжкову жыць? Ці яны ў двух нейкіх сучаснасцях розных? Гэта такая моя, ведаеце, лёгкая, але вельмі карысная для псіхікі шизофрэнія, якая толькі дапамагае. Сябры, гэта была праграма «Такога вы не чулі» на Еўрарадыё. Госцем нашай студыі быў Ангст. Всім прывітання. Рэп-выканаўца. І мы прэзентавалі яго. Гэта першы сінгл? Адзін з першых ці адзіны? Неважна. Ладно, карацей. Мы прэзентавалі сінгл «Night Show» пра шпацыр па барах, пра цяжкае жыццё беларускага хіпстера. Павел Свердлов працаваў пры мікрафоне. Да пабачэння. Наступным разам будзе Марыя Калеснікава, ўсё будзе добра.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё беларусаў. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.